Торпеда Белаз, Динамо Минск. По черным лесам споткался черт с бесом. Днепр Могилев Батэ, ведай каток, свой куток. Футбольный клуб Минск, Динамо Брест у пошуках сваёй гульні. Прывітанне ўсім, каму неабыякавы айчынны футбол. У суботу вечары адразу 4 матчамі ударна адкрыўся тур под нумаром 7. Тут бай і Беларуская федэрацыя футбола па добрай звычцы працягвае знаёміць вас з апошнімі падзеямі гульні нумар 1. Забегаючы крыху наперад, адкрыем вам невялікую таямніцу. Першы гульнявы дзень не абышоўся без гарачых перипетый і быў вельмі займальны ў плане барацьбы за першую шасцёрку. Сёе каму мала не здалося, таму самае цікавае і прынаднае прама цяпер. Тур 7, дзень першы. Беларусьбанк, чэмпіянат Рэспублікі Беларусь. 1 месяц, 6 тураў і бясконцая колькасць метамарфозаў. Парадоксы, якія ўзарвалі інтэрнэт-прастору, трохі трэшу, крыху хардкору. 30 сакавіка першынство адкрылася з супрацьстаяннем самых тытулаваных каманд барысаўскага Батэ і мінскага Дынама. За мяжой падобныя матчы даўно называюць эль-класікай. У Беларусі пайшлі далей і перайменавалі ўстойлівую назву на свой лад. Бульбасіка – гэта наш каларытны адказ вядучым футбольным чэмпіянатам. Затрыманая зіма зрабіла практычна ўсе стадыёны бескарыснымі, але сышоў снег, а якасных палёў раз-два і аблічыўся. На гэтую недарэчнасць першымі адгукнуліся дачнікі. Без іхняга ўмешання ў вёсках і на дачах даўно заквітнеў смарагдавы лужок. Устае рэзоннае пытанне, чым угноюваюць палін на стадыёнах аграномы. Глеба і відовішчаў патрабавалі ўсе заўзятары Беларусі і атрымалі свой закручаны вадывіль. Спачатку абураліся паводзінамі беларускай зоркі, затым рушыліся ўслед пакаранню дысцыплінарнага камітэта. У абодвух выпадках меўся перабор, але з атрыманага розгласу можна зрабіць выснову, што ў нашым чэмпіянаце, як ні круці, хлеб всяму галава. А з нядаўняга часу, як бачым, яшчэ і сваяк. Алексей Сушко ў 6-м туры паўтарыў антыподзвіг Александра, але рэзананс меў куды меншы. Здаецца, што цяпер футбалістам дзеля ўласнага піяру спатрэбіцца ісці на іншыя дэмаршы, напрыклад, укусіць апанента. Балазе прыклады маюцца. Мінская Дынама не стала мяняць традыцыю і па старой звычцы арганізавала няўдалы старт. Усе мас-медыя дружна загаварылі аб траўні і аб хуткай астаўцы, але першымі пайшлі дырэктара. Наконт жа плануемага чэмпіёнства інтэрнэт-прастора хутка адрэагавала такой вось шыкоўнай фотарапухай. Каментарыі залішнія. Матч мазырскай Славі і салігорскага Шахцёра па форме граючых каманд жартаўнікі назвалі паядынкам Мілана і Барселоны. Асабліва пацешылі гарнякі, якія сумясцілі адразу два розныя камплекты. Крэатыў аказаўся мясцовага кшталту. Пацешылі ад душы і дзякуй на гэтым. З такіх вось недарэчнасцей і складваюцца футбольныя парадоксы. Без іх, безумоўна, быў бы бясколерны і сумны ўвесь наш футбол. Крутыя зігзагі жодзінскага торпеды сёння цалкам адпавядаюць клубным колерам клуба. Бела-чорнае жыццё з усімі злётамі і падзеннямі паўстала ва ўсей сваёй красе. Уражлівы старт змяніўся крыўднымі паразамі. Нягледзячы на дружескія адносіны Ігора Крывушэнка і Олега Пратасава, матч атрымаўся, як і варта было чакаць, зусім непадатлівым. Мінская Дынама пасля мінулага матчу быццам бы аклімалася і прагнула да новых вяршынь. Аднак пачатак гульні для беласініх здарыўся збянтэжаным. Вячеслав Глеб і Дмітрий Шчагрыковіч наглядна паказалі, што лёгкай прагулкі дынамаўцам у суботу не свеціць і ў памоўцы. Але ўжо праз 10 хвілін са штрафнога ва ўсей сваёй красе расчагліў сваю гармату Александр Бычынок. У часы Сергея Аўчыннікава ён не раз цешыў заўзятараў далёкімі ударамі. Пасля вяртання з арэнды ён на месцы і часу успомніў аб сваёй таемнай зброі. У пачатку другой паловы румынскі легіянер Костян Курэлі выбіў мінчан наперад, чым на імкненне засмуціў мясцовую тарсіду. Ужо праз хвіліну рваць і кідаць прыйшлося гасцям. Валерый Карчакевіч як-то лёгка і штодзённа ўсталяваў часовае перамір'е. Аднак нічыё не наканавана было спраўдзіцца. Сергей Паліцевіч прадуктыўна падключыўся да розыгрышу вуглавога і быў такі. 2-3 валявая і захапляльная перамога сталічнага Дынама. Барысаўскаму Батэ не ўдалося з першых тураў адарвацца ад сваіх паслядоўнікаў, і яны, напэўна, адчуваюць дыскамфорт. Перспектыва гуляць у даганялкі іх не вельмі ўражвае. Таму не дзіва, што ў гэтым туры барысаўчане імкнуліся ўсімі сіламі патапіць магілёўскі Дняпро. Але атрымалася зусім наадварот. Александр Сазанкоў, які напярэдадні паядынку заявіў, што адчувае галявы голад, разам з тым і вызначную няўпэўненасць, не стаў працягваць далейшай пакуты і на 26-й хвіліне ў рэшце зняў свой праклён. Днепр на здаўленне не стаў хавацца ў абароне і працягваў упарта гнуць сваю лінію. Перманентныя спробы балюча укусіць суперніка знайшлі свой лагічны працяг на 70-й хвіліне. На гэты раз зняў сабе кайданы няўдач Уладзімір Юрчанка.
Павел Нехайчык пад заслону сустрэчы здолеў пацаладзіць горкую пілюлю, аднак на нешта большае ў барысаўчан не хапіла ні часу, ні сіл. 2-1. Днепр мае ўсе шансы праславіцца навальніцай аўтарытэтаў. Гродзенскі Нёман пасля двухматчавай ачковай перадышкі меў намер не пакінуць каменя на камені аднаполацкага Нафтана. На працягу ўсяго матча яны мелі невялікую тэрытарыяльную перавагу, але падабраць ключык да брамы Мікалая Раманюка так і не змаглі. Найбольш рэальны момант на 71-й хвіліне загубіў Іван Дзянісевіч 0-0. Зусім нязручная і засушлівая нічыя ў Новаполацку. На стадыёне Тарпеда сустракаліся прадстаўнікі другой частцы табліцы. Гараджан пасля выхаду ў фінал кубка фартуна не песціць, ачкі даюцца з вялікай цяжкасцю. Тое ж самае можна сказаць і пра дынамаўцаў Брэста, якія толькі ў мінулым туры абзавяліся першай вікторыяй. Але турнірнае становішча для абодвух клубаў усё ж далёк ад катастрафічнага і ўсё можна яшчэ выправіць. Калі матч па ўсіх канонах жанру каціўся ў нічыйную бездань, лепшым бамбардзіру ўсіх чэмпіянату Роман Васілюк паклаў у сваю багатую скарбонку чарговы галявы ўдар. Для гараджан гэта стала сапраўднай аддушынай. Акрылённай поспехам мінчане зусім не збавілі абаротам і ўжо ў дадатковы час падвоілі сваю перавагу, вызначыўся Віталь Кібук. 2-0 перасцейцы зноў не ўзялі гасцявых ачкоў. Зараз перад вамі ўсе вынікі першага гульнявога дня 7-га тура. БАТЭ пацярпеў другую паразу і чэмпіянат у нядзелю мае ўсе шансы займець новага лідара. Унізе табліцы старая знаёмая троіца. У нядзелю адбудзецца два матчы. Пры магчымасці абавязкова зазірніце на стадыён або падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыю на сайце www.sport.by/football. Усяго вам добрага, да пабачэння!